Хлебный соль, вышитый обрус. Хлебный соль, мать тебе Беларусь. Паўночны раён вобласці ўжо шмат гадоў не парушае традыцыю намалочваць не менш за 100 тысяч тонн збожа. А ў 2015 годзе нават паставіў рэкорд і атрымаў 200 тысяч тонн. Сёлета віды на ўраджай не меншыя. Найбольшы ўклад у раёны каравай традыцыйна ўносяць хлебаробы гаспадарак птушкафабрыка «Дружба» і «Крошын». Разам абедзве гэтыя гаспадаркі штодзень намалочваюць каля 4,5 тысяч тонн пшаніцы. Менавіта на адным з крошынскіх палёў і прайшлі ўрачыстасці з нагоды 100-тысячнага намалоту. Хлебаробаў павіншаваў старшыня Баранавіцкага райвыканкама. Хочу отметить, что на протяжении этой всей недели урожайность у нас хлебов с каждым днем все росла. И вот достигла 50 центнеров с гектара. Приятно, что мы сегодня отмечаем 100 тысяч намолот в открытом акционерном обществе «Крошин», потому что самая высокая урожайность по району 64,5 это в Крошине. Вторые после Крошина идет птицефабрика «Дружба», где урожайность 58,9 и Столовичья Агро 53,9. Поэтому я сегодня говорю большое человеческое спасибо труженикам полей нашего района и уверен, что мы с задачами, которые стоят перед нами, справимся. Жніву ў Баранавіцкім раёне пераадолела экватар. Мясцовыя аграрыі здалі 80% харчовай пшаніцы для дзяржаўных рэспубліканскіх патрэб. Намалаціць 100 тысяч тонн збожа з самай высокай ураджайнасцю ў вобласці больш за 50 цэнтнераў з гектара. Гэта, як лічаць у Баранавіцкім раёне, яшчэ не верхні рубеж, а толькі зачын для новых, яшчэ большых дасягненняў. Завяршыць жніво тут плануюць да 20 жніўня.